Добрый день, шановное господарство. С вами Наталья Слиш. Значит, вы на канале Астрология, История Рокет-Ролл або на тиктоку Астромах. Итак, сегодня у нас размова про Хиллари Клинтон и чему она выкликает такую ненависть. Калі я стала разбирать все гороскопы папярэдніх палітыкаў, можете поглядеть на моем канале американских политиков. І, канешне, у сувязі з выбарам Трампа я звярнула ўвагу і на яе асобу, таму што яны мелі пэўныя такія рэчы, звязаныя з барацьбою за прэзідэнцтва у пазамінулы тэрмін. І мне стала цікава, чаму яна была не абрана, чаму вакол яе было столькі канфліктаў і столькі ненавісці. Калі вы зойдзеце ў інтэрнэт і нават проста набярэце прозвішча Клінтон, там будзе вельмі шмат скандалаў, звязаных не толькі з яе асобай, але і з яе сям'ёй і ўвогуле з родам Клінтонаў. Акрамя таго, якімі эпітэтамі яе ўзнагароджваюць, это нават не хочацца іх агучваць. І таксама на сайце псіхолагаў, амерыканскіх псіхолагаў змешчаны яе псіхалагічныя партрэты, які таксама яе характарызуюць вельмі цікава. Напрыклад, адзначаецца яе амбіцыі, нават нарцысізм, дамінацыі, жаданне дамінаваць, кантраляваць і таксама пэўная падазронасць у характару. І я паглядзела, як гэтыя рэчы карэлююцца з яе гараскопам. І так яе гараскоп, і ці мела яна магчымасці выйграць. Калі браць характарыстыку яе гараскопа, я не магу сказаць, што ён адпавядае гараскопу палітыка. Яна можа рабіць свой бізнес, аднак гэта бізнес у сфере розных неардынарных рэчаў, і яна сапраўды сама можа рабіць сваю кар'еру, і ў большасці яна бы была вельмі паспяховая у галіне інжынерыі, тэхналогіі і падобных такіх рэчаў. Калі паглядзець яе біяграфію, яна сапраўды шмат што сама рабіла ў розных рэчах, аднак большая яе канцэнтрацыя якраз менавіта не ў высокай кар'еры, а ў такой штодзённай працы, дзе вельмі шмат што трэба рабіць такіх звычайных рэчаў. І ў яе не прадстаўлена такога, што яна такой яскравы палітычны дзеяч і зможа, напрыклад, вакол сябе пабудаваць палітычную пэўную групоўку, якая будзе ўзначальваць. Аднак, што правакавала такія эпітэты не самыя лепшыя адносна яе, так гэта тое, што ў знаку Скарпіён сканцэнтравана вялікая колькасць планет. Гэта ў яе Сонца, Меркурый і Венера. Скарпіён у яе яскрава выражаны. І гэта азначае вельмі простую рэч, вельмі падобную, што ёсць і ў Байдена, што яна чалавек злапамятны, вельмі падазроны, помстлівы, жорсткі. Прычым у яе все гэтыя планеты, яны ў канфлікце, яны пашкоджаны Сатурнам, Марсам і Плутонам, якія ў злучэнні. І гэта азначае, што і то таксама гэта падкрэсліваюць і псіхолагі, што яе абсалютна няма ніякіх сантыментаў, няма ніякіх такіх рэчаў, што яна будзе там спачуваць, перажываць за нешта. Яна вельмі жорсткі чалавек, яна здольная на многія рэчы не самыя мілыя, добрыя і гэтак далей. Якраз у яе у гэтым плане вельмі моцная канфліктнасць. Яна вельмі добра умее зласловіць, па-хамску адказаць, і гэта яскрава прадстаўлена ў яе гараскопе. І прычым гэта манера паводзінаў вельмі малую мае падтрымку ад іншых планет. То есть яна апрыорі у яе ўнутры існуе вельмі моцная жорсткасць, якую практычна мала чым можна выправіць. Таму я магу сказаць, што ў параўнанні з тым выбарам, які мела Амерыка,
то выбар Трампа ў той перыяд гэта было б для Амерыкі значна лепш, чым выбар Хілары Клінтон. Аднак, калі глядзець на транзіты, то па транзітах у яе таксама не было шансу атрымаць пост прэзідэнта. У большасці многія яе рэчы, якія звязаныя з палітыкай, гэта рэчы звязаныя з уласнымі амбіцыямі, а таксама з падтрымкай сям'і. Але на той перыяд, хаця ў яе быў такі не самы дрэнны год, але сказаць, чтобы яна магла атрымаць пасаду прэзідэнта, у яе гэта не закладзена ў гараскопе, таму нават пры розных спрыяльных транзітах гэта таксама немагчыма зрэалізаваць. Дзякую за ўвагу, падпісвайцеся на мае каналы і сачыце за наступнымі відэо пра гараскопы вядомых людзей.